Пам-пам-пам. Відзік. Вялікую буйную гульню ад беларускага распрацоўшчыка. Адметная рыса, я хацеў бы ўсё ж таки адзначыць, што гэты беларускі распрацоўшчык не проста намінальна беларускі, што у нас так часта любяць гаварыць, што калі адзін з 10 распрацоўшчыкаў калісьці жыў там пад Магілёвым і ў Магілёве ці ў Магілёве, всё, гэта беларускі распрацоўшчык, хаця ён ужо даўным-даўно не зразумела. Ну, ладно, не будзем это ўжо нейкія такія ўжо тэмы. Але яны вядуць сацыяльныя сеткі на беларускай і як бы вось нібыта ствараюць нейкую беларускасць. Значыць, беларускі распрацоўшчык сектор 13 нарэшце даў новай свежай інфармацыі наконт свайго дэбютнага праекта Losted, што ўпершыню яны заявілі пра сябе ў лістападзе 22 года. Тады яны выкідвалі там некалькі скриншотаў, і гульня у іх там, яна зараз пішецца Lost, потым ідзе вертыкальны слэш, эд, типу такі адбыўся рэдызайн, рэнеймінг, таму што раней проста пісалася Losted. Праект, можна сказаць, што пра Беларусь, таму што нібыта там можна будзе трапіць у полацкае княства 11 стагоддзя. РПГ ад трэцяй асобы з элементамі стэлс-экшн, дзе галоўны герой Блейк Норман, ну гэта звычайна на гарадзеншчыне прозвішча, навуковец, што ў спробах стварыць тэлепорт выпадкова трапіў у мінулае. І вось пасля доўгага маўчання, значыцца, у чацвер яны прадставілі распрацоўшчыкі на не канцэпт, як гэта было раней, таму што раней гэта было літаральна там 2-3 скриншоты, і бачна, што ну мон там у блендеры ў нейкім нешта намалявалі ці ў нейкай праграме, і ўсё, і як бы што больш было падобна канцэпт. А відэа першых билдоў. Вось ты можаш паглядзець, што гэта трэд у твітары, і там ёсць некалькі відэа, іх можна будзе першыя билды з падрабязнасці таго, чым яны займаліся апошні час. Яны пахваліліся пратаганістам. Вось гэта, як я разумею, Блейк Норман, галоўны герой, і таксама зрабілі там, можа, крыху пазней скажу невялічкую аб'яўку. Так што ўсім айцішнікам ты, дарэчы, тоже можаш звярнуць увагу. Калі можа быць выйсці зайти, можна пакуль не выходзіць. Блейк гэта першы персанаж, які прайшоў поўны шлях распрацоўкі, дзякуючы працы дзвюх 3D-артыстаў і аніматара. Большая частка працы была над касцюмам, які ёсць высокатэхналагічным дэвайсам, вось мы яго можам бачыць на галоўным героі, што дазваляе яму ўзаемадзейнічаць з ходам часу і стабілізуе ягонае падарожжа ў мінулым. Касцюм важны элемент, апгрэйды якога ўплываюць на сістэму паляпшэння галоўнага героя, якая складаецца з 3 галінаў. Гэта пасіўныя, усяляк палягчаюць жыццё галоўнага героя, там, напрыклад, сачыць за здароўем у крытычных сітуацыях і так далей. Замена дэталяў касцюма, гэта будзе выглядаць як паляпшэнне якраз такі актыўнае, надае перавагі ў баі, працуючы як актыўныя абілкі. Узаемадзеянне з прасторай, часам і часавымі кратавінамі, якія дазваляюць Блейку пераносіцца ў часе назад, паскорыць ход часу для ворага, састарыўшы яго да смерці, ці нават стварыць анамалію, якая ўцягне ўнутр сябе ўсё жывое. Ну такі это самы Quantum Break ужо пайшоў. І наконец, гэта ўсяго там не так не тое, што, конечно, супер-пупер інфармацыя, але ж гэта нашмат больш, чым было, калі яны толькі пра сябе пачалі гаварыць. Аб'яўка ад распрацоўшчыкаў, яны кажуць, што іх праект буйна расце, яны актыўна вядуць перамовы аб фінансавых інвестыцыях, то бок хлопцы шукаюць бясплатныя грошы, хлопцы і дзяўчынкі шукаюць бясплатныя грошы, так што у каго ёсць бясплатныя грошы, можаце ім іх выдаць. І таксама яны пашыраюць каманду, і ім трэба новыя людзі. Вось яны шукаюць праграмістаў і аніматараў, здольных працаваць з C++ і з Unreal Engine 5. Я, конечно, не думаю, што у нас тут кожны другі хоць бачыў хоць адзін з Unreal Engine, але ж ўсё ж таки можа быць хтосьці. За ўсімі дэталямі пішыце ім у асабістыя паведамленні, можаце вось зайсці ў Twitter, сектор 13 BY, іх пашукаць. Я не ведаю, дзе яны яшчэ ёсць. Ну, калі вас гэта зацікавіла інфармацыя, калі вы можаце нешта прапанаваць свае здольнасці прафесійныя, праграміста, аніматара, ці што вы там умееце рабіць, вось можаце звярнуцца да людзей. Я не ведаю, можа яны нават грошы вам будуць даваць. Калі знойдуць бясплатныя грошы, яны, можа быць, нават заробкі будуць людзям выдаваць.
але за гэта нічога сказаць не могу. Так што ну гэта цікава, гэта чакаем. Мы яшчэ чакалі з 22-го, але ж тады было менш веры, таму што яны нешта показалі пару гэтых скрыноў сваіх артаў. Потым яны сказалі, што вось хутка будзе нейкі там трэйлер, мы покажем, прайшло шмат часу, і ўсё, яны просто зніклі. Ніякай інфармацыі ні ў твітары, нідзе. Вось добра, што яны ну і все думалі, што ну як бы заявіліся, як кажуць, на хвалі хайпу на беларускай мове. Гэта міфічны хайп, на якім усе хайпяцца. Мы ўжо цэлы год амаль на хайпілі 1200. На хайпілі 1200, і у нас аж это галава ходзіць хадуном ад такога хайпу. Вось, нібыта яны на хайпе гэта зрабілі, намалявалі некалькі гэтых артаў, і тыпу на этом все скончылася. Але не бачце, людзі працавалі. Імаверна, што людзі працуюць у свой нейкі вольны час над гэтым усім ад асноўных прац, але это ўжо, канешне, мае нейкія дадумкі. Так што такая вось цікавая інфармацыя, добра, што беларускі геймінг жыве і развіваецца і ў кірунку распрацоўкі гульняў. Дарэчы, вось гэтыя кадры з месцам, дзе захоп рухаў вядзецца. Гэта, дарэчы, знаходзіцца ў Беларусі, гэтае месца. І такая даволі вялікая студыя па захопу рухаў. І там у нас такое ёсць? Так. Дзесьці ў ваколіцах Мінска я там быўшы, я не памятаю, праўда, што я там рабіў, нейкі матэрыял рыхтаваў, але куды, чаго, як, што там напісана, я ўжо цікава, не памятаю. Але гэта так, гэта беларускія мясціны, то бок, пэўна, яны шосьці там сапраўды робяць, нешта іх там ёсць. І мы можам зрабіць яшчэ выснову, што таму што яны пра гэта не гаварылі, яны яшчэ і знаходзяцца ў Беларусі. Так што маце гэта на ўвазе, што можна нават калі вы ў Беларусі фізічна, калі там да іх уладкавацца на працу, не ведаюць і громка ці гучна гэта будзе сказана на працу, але імаверна вы зможаце нават паўдзельнічаць у чымсьці такім. Так што гэта мы чакаем. І гэта вельмі цікава. Ну так, паглядзім, што ў іх атрымаецца. Таму што ўсё ж такі, ну, добра, што ёсць уже нейкі білд, што гэта неяк варушыцца і выглядае, што людзі, у прынцыпе, хоць маюць нейкае разуменне таго, як гульні робяцца, і яна робіцца.